Прывітанне сябры, вітаю сардэчна ў першым роліку на маім новым беларускамоўным канале. Чаму новым? Можа быць, нехта ўяўляе сабе, што ўжо мяне бачыў. Гэта можа быць праўда. Можа быць, спачатку будзе добра, калі я прадстаўлю сябе, хто такі я. Мяне клічуць Альберт, альбо Альберт, як беларусы звычайна кажуць. Мне 22 гады, я сам паляк, таму назва гэтага каналу «Беларуса-паляк». І ў мяне ёсць свой ужо польскі канал, у якім больш за 3000 падпісчыкаў. Я там выкладаю ролікі пра вывучанне моў, пра падарожжа, таксама шмат ролікаў пра Беларусь. І, дарэчы, там таксама 2 ці 3 ролікі на беларускай мове. Адтуль вы можаце ведаць, хто такі я, і вы ўжо мяне бачылі раней. І зараз спытаецеся, чаму, калі у цябе ўжо ёсць польскамоўны канал, ты не будзеш выкладваць гэтых ролікаў у адно месца? Вось, дзве рэчы, дзве справы. Адна, гэта калі на маім асноўным канале польскамоўным будзе шмат розных, скажам, галінаў, вось там мовы падарожжа, гісторыя, беларуская мова, іншыя мовы, вось усё, тады ніхто не будзе глядзець, таму што людзі будуць падпісвацца па прычыне падарожжаў, і калі будуць ролікі на беларускай мове, ці проста пра вывучэнне моў, ці іншыя, яны, вось, гэта мне ўжо не цікавіць. Так адбываецца, так працуе YouTube, так працуе вось уся інтэрнэт-прастора, што зараз трэба быць больш на адну тэму. Таксама другая справа, другая прычына, па якой я стварыў гэты канал, гэта адсутнасць беларускамоўнага контенту у прасторе, у YouTube. Мне вельмі падабаецца вывучаць мовы, калі я слухаю, калі я гляджу ролікі на гэтых мовах. Тады я найбольш, скажам, прымаю слоў, прымаю канструкцыі і граматычных формаў. А у беларусі вось з контентам беларускамоўным ёсць праблема, таму што яго няшмат, ён не вельмі папулярны. Я хачу гэта змяніць. Можа быць, не сам, можа быць, прыйдуць да мяне іншыя людзі, якім таксама спадабаецца гэтая ідэя. Дарэчы, некалькі беларускамоўных каналаў будзе у апісанні гэтага роліка, таму можаце паглядзець іншых беларускамоўных стваральнікаў. І таксама мне вельмі хочацца часам распавесці нешта па-беларуску, але наколькі я ведаю, што ці на маім інстаграм-сторы шмат польскіх падпісчыкаў, ці на маім проста YouTube-канале таксама шмат польскіх падпісчыкаў, яны неяк будуць вось па-за гэтым, што яны не зразумеюць. А тут ствараецца магчымасць, што я магу ўсё сказаць на белмове, і ўсе мяне больш-менш зразумеюць. Таму гэты беларускамоўны канал. І чым мы тут будзем займацца? Асноўнае, як вы ўжо маглі пабачыць па назве гэтага канала, «Беларуса-паляк», мы будзем размаўляць пра рэчы, якія нас аб'ядноўваюць. То бок, вось Беларусь, Польшча, можа быць пра гісторыю, можа быць пра нейкую палітыку. І таксама хачу вам распавядаць, абмяркоўваць, можа, падзеі Беларусі з польскай кропкі гледжання. Паколькі таксама я жыву ў Польшчы большасць свайго жыцця, зараз у Варшаве, таксама ведаю, што беларусам цікава, як тут жывецца. Часам будуць ролікі пра жыццё, проста, скажам, дэйлі-влогі пра Польшчу, пра тое, як я жыву, што я раблю і гэтак далей. Я таксама гід па Варшаве, можа быць, некалькі разоў заберу вас у горад, пакажу нешта, распавяду цікавыя гісторыі. Таму не баіцеся, ідэяў шмат, будзе што рабіць. Можа быць, што толькі часу не будзе хапаць, але з гэтым таксама пастараемся неяк спрацаваць. А вас хачу папрасіць падпісацца на гэты канал, каб я ўбачыў, што ёсць зацікаўленне, што ёсць людзі, якім цікавы беларускамоўны контент у Ютубе. І таксама можаце напісаць у каментарах, што вы бы хацелі пабачыць у гэтым канале. Таму што ў мяне ёсць свае ідэі, але можа быць, я пра нешта забыў, альбо пра нешта не ведаў, што можа быць вам цікава. Калі у вас будзе зацікаўленне нейкай тэмай, пішыце ў каментарах, я пастараюся здымаць ролік ці
ці проста адказаць на вашыя пытанні. І хачу, каб гэты канал быў як мага больш інтэрактыўны, чтобы мы разам стваралі тут суполку, скажем. Так што можете падпісацца таксама на мой інстаграм, на мой польскі канал, на мой твиттер і таксама не ведаю дзе яшчэ. Там будуць усе лінкі ў апісанні. І спадзяюся, што пабачымся ў хуткім часе. Гэта быў Беларусапаляк. Да пабачэння!